Інтэлектуальная гульня для судовых экспертаў праводзіцца ўпершыню. У эпіцэнтры мазгавога штурму архітэктура, мастацтва, гісторыя Брэста і Беларусі ў цэлым. Тэматыку пытанняў шмат у чым вызначыў год малой радзімы. Известно, что 2018-2020 годы у нас в Беларуси проходят под знаком, можно сказать, года малой Родины. В связи с этим мы решили провести такое мероприятие. К тому же наши специалисты, наши эксперты каждый день решают сложные экспертные задачи, находят истину в решении того или иного вопроса. Поэтому это в каком-то роде схоже с поиском ответа на вопросы, подготовленные для наших экспертов в рамках интеллектуальной игры. Якімі назваў беларусаў канадскі хакейны трэнер Марак Сікора. Што не змаглі знайсці нават немцы ў Брэсцкай крэпасці. Адказы на гэта і многія іншыя пытанні шукаюць 8 каманд структурных падраздзяленняў абласнога ўпраўлення. Крыміналісты, судмедэксперты, тэхнікі. На абдумванні не больш за хвіліну. Каманда «Максімум» атрымала сваю назву з разлікам на максімальны вынік, кажа капітан Дмітрый Кульчынскі. З падобнымі гульнямі ён знаёмы яшчэ са школы. Работа эксперта, она непосредственно связана с мыслительной деятельностью. Главный инструмент эксперта – это интеллект. Поэтому нам близка эта тема. Когда готовились, пытались охватить все сферы, особенно касаемо Республики Беларусь, так как проводится под эгидой, под знаком Года малой Родины. У будучыні плануецца далучыць да ўдзелу ў турніры судовых экспертаў з усёй Брэсцкай вобласці. Крысціна Пратасавіцкая, Владимир Казакоў, тэлерадыёкампанія «Брэст».